Яму мужу не хацелі прадаваць кветкі ў краме, таму што ён папрасіў букет з 8 тюльпанаў на 8-й дзень народзінаў сваёй дачкі. Прадавачка імкнулася прапанаваць яму няцотную колькасць кветак. Ён настойваў на сваім, яна доўга ўгаворвала, перапытвала. Жалезным аргументам было: «А што на гэта скажа ваша жонка?» Калі і гэта не пракаціла, яна спакавала ўсё, што ён прасіў, але калі на выніку ён прыйшоў дадому і распакаваў, замест 2 букетаў, адзін для дачкі, другі для мамы, там быў адзін агульны, абы толькі з няцотнай колькасцю кветак. Мы пасмяяліся з забабонаў прадавачкі, але, канешне, гэта не смешна, бо людзі гатовыя верыць у што заўгодна, у лічбы, колеры, чорных катоў, поўныя вёдры і всякія іншыя прыкметы, забабоны, прымхі, абы толькі не верыць у адзінае, што па-сапраўднаму можа абараніць нас ад няшчасця. Таму сёння мы будзем разважаць з вамі, чым небяспечныя для нас прымхі і забабоны, як пазбавіцца ад іх і на што замяніць. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, тут не толькі для таго, каб перадаць вам біблійнае пасланне, але і таму, што мне прыемна быць з вамі. Спадзяюся, вы таксама чакалі гэту сустрэчу. Адна мая знаёмая баіцца распавядаць, што яна цяжарная, каб нічога кепскага не здарылася. Гаворка ідзе ўжо не пра першыя тыдні, яна збіраецца ў дэкрэтны адпачынак, але па-ранейшаму хавае. Усе ўсё разумеюць, такое складана ўтойваць, але яна настойліва называе цяжарнасць станам здароўя. Так людзі баяцца сурочыць або зглазіць. Потым закрываюць твары к дзіцяці на фота смайлікамі, каб нядобрае вока не паглядзела на яго. Прышпільваюць булаўку ці павязваюць чырвоную нітку на ручку і часта прыплятаюць да сваіх перасцярог Божае імя. Дык вось Богу не патрэбная нітка, каб абараніць нас. Яму дастаткова нашага даверу. А рытуалы і прымхі якраз дэманструюць давер не Богу, а рэчам. Сёння будзем разбірацца з забабонамі і шукаць сапраўдную абарону ад няшчасцяў. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Ці бачылі вы спартсменаў, якія апранаюць на спаборніцтвы розныя шкарпэткі? Герой Брэда Піта выразна дэманструе гэта ў фільме «Формула-1». Ці сустракалі, як людзі, выходзячы на сцэну, кладуць манету пад пятку, каб выступ склаўся? Ці бяруць з сабой на важныя перамовы тую самую шчаслівую ручку? Ці сапраўды пятак у чаравіку дапамагае праспяваць чыста? Або ўсё ж рэгулярныя рэпетыцыі? Ці магу я без трэніровак выправіцца на алімпіяду ў розных шкарпэтках і дзякуючы ім заваяваць медаль? Ці забытая шарыкавая ручка праваліла перамовы? Не. Апісаныя сітуацыі, канешне, найперш залежаць ад нашай падрыхтоўкі. Але немалую ролю можа адыграць і хваляванне. І вось якраз яго людзі спрабуюць заглушыць нейкімі сімвалічнымі рэчамі. Мы верым у іх магічную сілу, і гэта супакойвае. Ніякай магіі. Прасцей зваліць адказнасць на неістотны прадмет, чым узяць яе на сябе. Не я фальшыва спявала ці забылася словы, а манета выпала з пантофліка. Не я кепска вывучыла бізнес-прапанову, а ручка была нешчаслівая. Не спартсмен мала рыхтаваўся, а шкарпэткі, бачты, падвялі. Прымхі і забабоны існуюць у многіх культурах. У навагоднюю ноч, роўна апоўначы, некаторыя людзі выліваюць вядро вады на акно, каб змыць няўдачы старога года і пачаць новы чыстым. Або пішуць жаданне на паперцы, паляць яе, а попел выпіваюць шампанскім, і яшчэ трэба паспець роўна о 12-й ночы. Спознішся на хвіліну, і ўсё. Прапала мара, чакай наступнага новага года. А ў Кітаі дзецям на Новы год дораць чырвоную каперту з грашыма. У гэтага канверта нават ёсць адмысловая назва «хунбао». Ён сімвалізуе удачу, шчасце і багацце. Кітайцы вераць, што чырвоны колер палохае злых духаў.
А чулі вы такія прымхі, што дзіцяці да году нельга стрыгчы і паказваць у люстэрка. Інакш прынясе няшчасце. Людзі так вераць у малазразумелыя традыцыі, што кідаюцца ў паніку, калі малыш сам знойдзе люстэрка і паглядзіцца ў яго. Ай-яй-яй, трэба нешта рабіць, каб не наклікаць бяды. Яшчэ і да бабкі шаптухі павядуць, загаворамі порчу здымаць будуць. А бяда якраз у тым, што бацькі надаюць вялікую сілу і значэнне рэчам, якія не маюць яе. І гэта грэх – баяцца люстэрка, пакланяцца капертам, колерам, лічбам, ствараць ідалаў і чыніць магію. І замест асэнсавання, пакаяння і адрачэння яны яшчэ больш павялічваюць грэх, звяртаючыся да цёмнай сілы калдуноў. Чалавек думае, што калі прытрымлівацца пэўнага звычаю, то поспех прыйдзе да яго. Або наадварот, калі пазбягаць чагосьці, то не наклікаеш бяду. Ёсць краіны, якія адмыслова не робяць 13-й паверх у будынках. Гэта можна заўважыць у ліфце. Пасля 12-га у іх адразу ідзе 14-ы. Яны дазваляюць страху перамагчы іх розум. Насамрэч, гэта рэчы, над якімі мы не маем ніякага кантролю. 13-й паверх і ёсць 13-й, нават калі ты яго 33-м назавеш. Сны сняцца незалежна ад таго, хочам мы гэтага ці не. Чорная кошка гуляе там, дзе ёй уздумаецца, а не там, дзе нам бы хацелася. І відавочна, яна не замысліла перайсці табе дарогу адмыслова, каб на працы на цябе насварыўся начальнік, ці ты трапіла ў затор і спазнілася паўсюль, дзе толькі можна. Ах, гэтая падступная кошка. Тое самае са смерцю. Мы не маем над ёй улады і не можам спыніць. Людзі паміраюць кожны дзень. Людзі, якіх мы ведаем і любім, і людзі, якіх мы не ведаем. І гэта не залежыць ад нашых сноў ці з'яў прыроды. Для нас нармальна баяцца некаторых рэчаў, баяцца невядомага, баяцца бескантрольнага. Ёсць забабоны, якія трактуюцца роўна супрацьлеглым чынам сярод розных людзей. Напрыклад, некаторыя думаюць, што чорны кот прынясе няшчасце, а іншыя лічаць, што ён прыносіць поспех. Ну, давайте падумаем, калі адзін і той жа кот прыносіць поспех аднаму чалавеку і няшчасце іншаму, відаць, справа не ў каце? Ці можа лічба або колер быць шчаслівымі ў адным месцы і нешчаслівымі ў іншым? Всё заблытана. Каму верыць? Зразумела толькі адно, мы хочам зрабіць усё магчымае для здароўя і дабрабыту нас і нашых сем'яў. Але калі мы трымаемся забабонаў, незразумелых вераванняў і не можам жыць свабодна, ці гэта ёсць дабро? Што найбольш патрэбна нашым дзецям? Любоў і клопат. А калі мы ўвесь час турбуемся пра тое, ці не зрабілі мы нешта, што можа прынесці няшчасце, ці ўвесь час спрабуем зрабіць тое, што прынясе гэта шчасце, мы можам насамрэч прапусціць шчаслівыя імгненні са сваімі блізкімі. Часта мы баімся таго, што ніколі не адбудзецца. Колькі часу і нерваў можам змарнаваць, хвалюючыся пра такія рэчы. Я чула, як хтосьці казаў, страхі – гэта хлусня, якую ты кажаш сама сабе. Больш за тое, моцна баючыся чагосьці, мы сапраўды прыцягваем гэта. І таму ёсць простае тлумачэнне. Ты бачыш чорнага кота, думаеш, што гэта не на дабро, і пачынаеш хвалявацца. Адпаведна, ўсё сапраўды валіцца з рук праз твой стрэсавы стан. Страх трымае нас у турме. Мы не можам жыць свабодна сёння з-за страху перад заўтрашнім днём. Не забірайце ў сябе сваё сёння. Мы прыдумваем сабе забабоны і з радасцю чапляемся за іх, бо чалавек так створаны. Яму патрэбна за нешта чапляцца, на нешта абапірацца, у нешта верыць. І пасля музычнай паўзы мы знойдзем цудоўную альтэрнатыву прымхам і высветлім, чаму іх усё ж варта замяніць. Я живу толькі тобой, веру я
участвую и славить Тебе голос мой. Верую я Тебе, Иисус, назавжди любов Твоя. Допомога Ты, не участвуй и славить Тебе голос мой, и славить Тебе голос мой, и славить Тебе голос мой. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Вы слухаеце праграму «Жанчыны надзеі». Тут мы разам шукаем надзею для кожнага дня. Але часам яе складана разгледзець. Жыццё можа быць цяжкім і нават страшным. Да каго вы звяртаецеся ў такія моманты? Людзі падводзяць, здраджваюць, страчваюць давер. Я бачыла, як найлепшыя партнёры па бізнесе, якія сталі блізкімі сябрамі, сябравалі сем'ямі, дапамагалі адзін аднаму. Ні з таго, ні з сяго пачалі прысабечваць кліентаў, не дзяліцца з партнёрам, а потым нават судзіцца за грошы. Такое здараецца. Цябе калі-небудзь падводзілі ці расчароўвалі? Напрыклад, ты даверыла чалавеку нешта зрабіць, а ён не выканаў. У наступны раз ты ўжо не паверыш яму. А яшчэ чалавеку складана давяраць, калі мы недастаткова ведаем яго. Спачатку ён павінен даказаць, што яму можна давяраць. Таму абапірацца на людзей на 100% немагчыма. Але ёсць той, каму мы заўсёды можам давяраць. Ён такі адзіны. Вы ўжо здагадаліся. Так, гэта Бог. А чаму вы павінны адразу паверыць у гэта? Чаму б вам не запытацца, ці сапраўды я магу давяраць Богу? Ці дастаткова ён любіць, каб дапамагчы мне? Ці заўсёды ён верны? Вядома, я мушу абгрунтаваць такую сур'ёзную заяву. Прывяду словы, якія сам Бог сказаў праз аднаго са сваіх прарокаў. Чытаем у біблійнай кнізе Малахія 3:6. «Я Господ, і я не мяняюся». У 23 раздзеле кнігі Лікі напісана: «Бог – гэта не чалавек, каб ён падманваў, і не сын чалавечы, каб памыляўся. Ці ж ён кажа і не робіць, ці ж ён прамовіў і не споўніў?» Бог заўсёды выконвае свае абяцанні. Больш за тое, адно з імёнаў Бога ў Бібліі – усемагутны. Гэта азначае, што ён валодае ўсёй уладай. Няма нічога і нікога, што не падпарадкоўваецца яму. Я прывяду некалькі гісторый з Бібліі, каб мы маглі зразумець, ці варта нам давяраць Богу. У кнізе «Выхад» чытаем, як Бог выкарыстаў Майсея і яго брата Аарона, каб вывесці свой выбраны народ ізраільцян з егіпецкага рабства. Бог даў Майсею і Аарону сілу прадэманстраваць, наколькі ён вялікі. Яны былі звычайнымі людзьмі, але калі напоўніліся Божай сілай, то маглі рабіць вялікія рэчы, у тым ліку і цуды. Аднойчы Бог вырашыў паказаць фараону Божую сілу праз Майсея. Ён сказаў Майсею кінуць свой посах і ператварыў кій у змяю. Пасля гэтага фараон сабраў сваіх уласных чараўнікоў, каб зрабіць тое самае. Яны зрабілі гэта, але змяя Майсея праглынула змеі чараўнікоў. Гэта прамаўляе нам, што Бог мае ўладу над усім. Господ і далей выкарыстаў Майсея і Аарона, каб здзяйсняць цуды. Урэшце рэшт Бог раздзяліў Чырвонае мора. Воды разышліся, а габрэйскі народ ішоў па сухім дне, каб войска фараона не дагнала яго. Можаце сабе ўявіць, як перайсці яго? А паспрабуйце ўявіць, як вада стала сцяной. Потым Бог паўтарыў такі ж цуд з ракой Ярдан, калі народ праз 40 гадоў блукання уваходзіў у зямлю абяцаную. Як думаеце, яны так доўга шукалі шлях, таму што чорная кошка перабегла дарогу? Таму што Бог так захацеў. Ён прадугледзеў, што народ Божы не павінен мець рабскага менталітэту і чакаў, пакуль зменіцца пакаленне. Калі падрастуць тыя габрэі, якія не былі рабамі ў Егіпце, а нарадзіліся падчас гэтай доўгай дарогі. Гэта Божы план, і ён спраўджвае яго, што б не здарылася. Нават рэкі і мора слухаюцца яго, бо ён і стварыў іх.
У новым запавеце Бог прыйшоў на зямлю ў чалавечым абліччы. Памятаеце, вучні запытвалі, хто ён такі, што мора і вецер слухаюцца яго. Ісус хадзіў па вадзе, суцішваў буру, спакойна спаў у чоўне падчас шторму. Чаму Бог не баіцца буры, нават знаходзячыся ў яе эпіцэнтры? Бо гэта ён загадвае ёй. Ён кіруе працэсам. І мы, давяраючы Богу, выбіраючы застацца пад яго крылом, так жа можам не баяцца любых жыццёвых віхураў. Бог не абяцае, што яны не здарыцца з намі. У грэшным свеце мы не пазбегнем праблем, але, трымаючыся за яго, выстаем і ўбачым, як вецер сціхне. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У першым пасланні апостала Яна, якое размешчана ў Бібліі, гаворыцца: «Дзеткі, вы ад Бога і вы перамаглі іх, бо той, які ў вас, большы за таго, які ў свеце». Прымаючы ў сваё жыццё Ісуса Хрыста, мы становімся пераможцамі зла ў любой яго праяве. Бо Ісус, які сёння жыве ў тваім сэрцы, перамог зло ўжо 2000 гадоў таму. Ён мацнейшы за любую д'ябальскую праяву. Замест таго, каб дазваляць сілам гэтага свету кантраляваць нас і палохаць, мы павінны давяраць таму, хто ўсемагутны. Ён стварыў нас і таму ведае пра нас усё. Ён ведае, чаго мы баімся і хоча дапамагчы не баяцца. Ён пройдзе з намі праз усе цяжкія і страшныя часы. Ён не пакіне нас ніколі. І гэта таксама напісана ў Бібліі. Пасланне да рымлянаў 8:38. Я ўпэўнены, што ані смерць, ані жыццё, ані анёлы, ані начальствы, ані сілы, ані цяперашняе, ані будучае, ані вышыня, ані глыбіня, ані другое якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божае, што ў Хрысце Ісусе, Господе нашым. Всё, гэта ўсё, што нам трэба было ведаць. На гэтым можна закрываць тэму страхаў і забабонаў. Ні чорны кот, ні разбітая люстэрка, ні тое, пра што ты прагаварыўся, чым пахваліўся, не нашкодзіць табе. Нават смерць не можа разлучыць цябе з Ісусам. Дарагая дзяўчынка, калі ты з ім, нават непрыемнасці ідуць табе на карысць. У гэтым жа 8 раздзеле паслання да рымлянаў трошкі вышэй чытаем: «Тым, якія любяць Бога, пакліканым паводле яго вызначэння, усё дапамагае на дабро». Калі мы баімся, можам прасіць Бога абараніць нас. Ці карысталася ты калі-небудзь парасонам, каб не намокнуць, або хавалася пад парасонам ад пякучага сонца? Божая любоў і ёсць своеасаблівы парасон. У кнізе прыповесцяў сказана, што імя Господа – магутная вежа, пабяжыць туды праведнік і будзе ў бяспецы. Другазаконне 33:27. «Прыбежышча тваё, Бог спрадвечны, абарона твая, рамёны вечныя. Ён выганяць перад абліччам тваім ворага і скажа: знішчы». Псальм 121 з 5 па 7 верш. «Господ, той, які захоўвае цябе. Господ, цень твой праваруч цябе. Удзень сонца не ўдарыць цябе, ані месяц уначы. Господ будзе захоўваць цябе ад усялякага зла. Будзе душу тваю ён захоўваць». Псальм 91. «Ён выратуе цябе ад пасткі птушкалова, ад пошасці смяротнай. Пер'ем сваім закрые цябе, і пад крыламі ягонымі будзеш мець надзею. Праўда ягоная – шчыт і заслона». Пасля такіх слоў мне зусім не хочацца спадзявацца на кошку, ці поўныя вёдры, ці падкову, клевер. Я спадзяюся на ўсемагутнага Бога. Спакойна вяртаюся за забытымі рэчамі і не гляджуся нават у люстэрка, не сядаю на дарожку і без хвалявання выпраўляюся ў падарожжа па панядзелках, не хаваюся ад пятніцы 13, бо сам Бог сказаў мне: «За тое, што мяне яна ўзлюбіла, збаўлю яе, узвышу яе, бо імя маё ведае. Будзе клікаць мяне, і я адкажу ёй. У бядзе я буду з ёй, выратую яе і ўшаную яе».
І табе, дарагая дзяўчынка, Бог гатовы прамовіць гэтыя словы. Калі ты адкінеш усялякія страхі і забабоны і выбераш спадзявацца толькі на яго, прызнаючы яго сілу, а не шукаючы яе ў знаках на ўдачу. Лекі для душы. Біблія выступае супраць выкарыстання цёмных сіл, вядзьмарства і варажбы. Калі мы спадзяемся на гэтыя рэчы, мы не можам атрымаць перамогу, бо цемра была пераможаная на крыжы, у яе няма шансаў. Забабоны і няслушныя перакананні могуць весці нас у няправільным кірунку і прычыніць нам шкоду. Божае слова кажа: глядзіце, каб хто не збаламуціў вас філасофіяй і пустым падманам паводле традыцыі чалавечай, паводле стыхіяў свету, а не паводле Хрыста. Пасланне да Каласянаў 2:8. Ці чулі вы калі-небудзь, каб хтосьці казаў: «Я цябе прыкрыю»? Гэта азначае: «Я клапачуся пра цябе». Бог клапоціцца пра тых, хто давярае яму. Ён трымае над намі гэты парасон абароны, і нам трэба падысці блізка і стаяць пад ім разам з Ісусам. Рэлігія можа таксама стаць пустой традыцыяй. Калі ты спадзяешся, што пастаўленая свечка ці купленая за грошы чужая малітва дапамогуць, гэта тыя ж самыя пустыя забабоны. Бог хоча асабістых стасункаў з табой. Яму патрэбны размовы, твае падзякі і просьбы, і самае галоўнае — давер, каб ты ва ўсім давярала яму і пакладалася на яго. Для веры недастаткова усведамляць, што Бог ёсць. Верыць — гэта менавіта давяраць яму. Быць жанчынай — дар Божы. Бог не перамяняе свае абяцанні, не здраджвае свайму слову, не змяняе сваё стаўленне да нас. Ён не як людзі. Калі мне добра, то я паводжуся добра з навакольнымі, а іншым разам, па нейкай прычыне, са мной бывае не так-то і добра. На нашыя паводзіны ўплываюць эмоцыі, падзеі, сітуацыі, але Бог не такі. Ён заўсёды той самы. У пасланні да Гебраяў 13:8 сказана: «Ён той самы учора, сёння і навякі». Той самы Бог, які дапамагаў свайму народу праз Маісея, раздзяляў воды мора, сцішваў буру, хадзіў па вадзе, ён сёння дапамагае нам. Ён дапаможа нам заўтра і на наступным тыдні, і ў наступным годзе. Мы можам быць упэўненыя і цалкам давяраць яму. Яго абяцанні непахісныя. Нам усяго толькі трэба заставацца пад яго абаронай, выконваючы яго слова і маліцца. Тут у перадачы «Жанчыны надзеі» мы якраз гэтым і займаемся. Разбіраемся, як прымяніць біблійныя прынцыпы ў розных жыццёвых сітуацыях, а таксама разам молімся. Прапаную зараз і зрабіць гэта. Ойче нябесны, дзякуй за тваю ўсемагутнасць, за тое, што ўсё трымаеш у сваіх руках. Дзякуй за стварэнне гэтага свету і за тое, што стварыў мяне. Дзякуй, што любіш мяне і ніколі не пакінеш. Дзякуй за тваю абарону. Прашу, Божа, вызвалі мяне ад маіх страхаў і забабонаў. Прыбяры ўсялякія бессэнсоўныя традыцыі, рытуалы і прымхі з маёй галавы і з майго жыцця. Дапамажы мне быць блізка да цябе і давяраць табе кожны дзень усё больш і больш. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы гаварылі пра забабоны, пра прыкметы на поспех або няўдачу і пра тое, як яны могуць паўплываць на наша жыццё. Мы пазбаўляліся ад веры ў рытуалы і магію, вучыліся давяраць Богу. Ён варты даверу. Мы знайшлі шмат доказаў гэтаму. А цяпер пачытаем верш Пімена Панчынкі якраз пра тое, што легенды і загадкавыя гісторыі ніяк не дапамагаюць нам, а сапраўдная любоў у абсалютна рэальных справах. Сэрца і крыж. Пімен Панчынка. Жыў доктар у нашай мясціне. Няма ўжо такіх дактароў. Паставіць ён банкі ці п'яўкі, і заўтра ты жыў і здароў. Дарадчык, суддзя, павітуха, мужыцкі сівы кастапраў. Ён ведаў душу кожнай хаты, сакрэты ўсіх кветак і траў. Не быў прагавіты на срэбра і жыў беднавата дзівак. Дзе іншы урваў бы чырвонец, ён браў сарамліва пятак. Бурчаў ён за гразь, за бабоны, ды вельмі тут не пакрычыш. Няўроды, пажары.
а сохі ламаюцца аб карчы. На п'яніц вясковых сварыўся, з галечай людской не мірыўся, а там пастарэў, занядужаў, ад працы бяссоннай змарыўся. Пастукала смерць да старога. А доктар, раней чым сканаць, паспеў запаветнае слова мужчынам старэйшым сказаць: «Ля вёскі мяне пахавайце, на горцы, дзе белы бярэзнік, пастаўце мне крыж на магіле, высокі-высокі, жалезны». Памёр без пакут ён, і людзі маўкліва схіліліся ў горы. Прыйшла на хаўтуры ўся воласць, і плакалі бабы ў голас: «Бывай, наш вялікі заступнік, ты быў справядлівы і чэсны». Сяло на магіле яго паставіла крыж высачэзны. І дзіва, з вясны той журботнай пажары ў вёсцы звяліся. Хоць грукаў пярун і маланкі ляцелі з-пад воблачнай высе, пра цуд разышліся легенды. І мала хто знаў у народзе, што крыж навальнічныя беды ад стрэх саламяных адводзіў, што мёртвае сэрца людзей як жывое любіла, агонь на сябе выклікала, маланкі ў магілу лавіла. Скарбонка. Нас ратуюць не рамантычныя гісторыі, не загадкі і легенды, якіх мы чамусьці ўсе прагнем, гэта ўсё пустое, а ратуе нас сапраўдны крыж, крыж таго, хто пакінуў яго нам у абарону. Надышоў час развітвацца на сёння, і я, Тацяна Немчанінава, удзячная за тваю прысутнасць, дарагая дзяўчынка. Мы можам працягваць размову ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Таксама пішы мне, што Бог робіць для цябе на электронны адрас women of hope bell у адно слова @gmail.com або па наземнай пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Бывай, моя сяброўка, і памятай, што ты можаш давяраць усімагутнаму Богу, таму што ён мацнейшы за любое нешта і любога нехта у гэтым свеце. Хто ёсць, як ён, моцны быццам леў, ціхі, як ягня. Горы ўпадуць, змоўкне акіян перад Господам. Хто ёсць, як ён, моцны быццам леў, ціхі, як ягня. Горы ўпадуць, змоўкне акіян перад Господам. Бог Адонай, на світанку слаў яго, і ўвечары спявай. Бог Адонай, усе краіны на зямлі, все анёлы хапяюць хвалу. Хто ёсць, як ён, моцны быццам леў, ціхі, як ягня. Горы ўпадуць, змоўкне акіян перад Господам. Бог Адонай, на світанку слаў яго, і ўвечары спявай. Бог Адонай, все краіны на зямлі, все анёлы хай пяюць. Бог Адонай, на світанку слаў яго, і ўвечары спявай. Бог Адонай, все краіны на зямлі, все анёлы хай пяюць хвалу. Бог Адонай, Бог Адонай,
Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай, Бог Адонай. На світанку слав Його, і увечері співай.